Вітаю спадарства. Гэта рубрыка літаратура і кава на канале Асацыяцыі беларусаў Амерыцы. І сёння у нас у гасцях беларуская пісьменніца, перакладчыца Ганна Янкута. Вітаем спадарыня Ганна. А вы любіце больш каву ці гарбату? Я ўвогуле чалавек гарбаты. Я вось маю тут кубак і п'ю гарбату, і п'ю яе вельмі шмат, каву вельмі рэдка п'ю. Это для мяне такі напой сацыяльны. Вось трэба з кімсьці пайсці на каву, тады можна піць каву, а так гарбата. До рэчы, мы вось калі задавалі гэта пытанне ў папярэдніх усіх пісьменнікаў, чамусьці гарбата таксама ўсіх была. Вось ёсць стэрэатып, што пісьменнікі, яны там кавы начамі пішуць, але вось любімы напой чамусьці вось перамагае гарбата. А я хацела, скарыстаючыся тым, што я мадэратарка, напэўна, я пачну, пакуль людзі пішуць, адкуль яны, думаюць над пытаннямі. Я, напэўна, задам першае пытанне. Калі б вось у вас вельмі шырокі спектр таго, што вы робіце, вы перакладчыца, вы паэтка, пісьменніца дзіцячых кніг, пісьменніца, якая піша дарослыя кнігі. Вось такі tricky question. Калі б вось вас наступны год сказалі, вы маглі б займацца толькі чымсьці адным, ці быць перакладчыцай, ці паэткай, ці пісаць дарослыя кнігі, ці дзіцячыя, што б вы выбралі? Што ваша любімая сфера? Увогуле, я хутчэй займаюся ўсім, але не адначасова, а па чарзе. Спачатку я доўгі час перакладала, потым я пэўны час у асноўным пісала кнігі для дзяцей, і перакладала. Потым я напісала кнігу вершаў, і цяпер мяне больш за ўсё цікавіць проза. І пакуль што я збіраюся менавіта прозай для дарослых займацца, бо я цяпер займаюся кнігай, праўда, таксама ўжо іншай, чым папярэдняя, ўжо хутчэй такое рэпартажная літаратура пра падарожжа, і ёсць такі польскі жанр, як рэпартаж, літаратура факту. А так у мяне была магчымасць, я все адно не толькі займаюся пісьменніцтвам, але таксама працую на працы, але займаюся цяпер толькі пісаннем прозы для дарослых. Дзякуй за адказ. А вось, дарэчы, у тэму вы узгадалі, што вы пішаце кнігу, а Еўгенія з кніжнага клуба такое пра кнігу пытанне задала. Пра Аргентыну і Карласа Шермана ёсць эсэ. Ёсць на Фейсбуку, так? Пра падарожжа вы пісалі. Ці жадаеце вы гэта ператварыць у кнігу? Так, гэта менавіта тая кніга, над якой я цяпер працую. Я б хацела зрабіць гісторыі эмігрантаў беларускіх, звязаныя з Паўднёвай Амерыкай, то бок эміграцыя з Беларусі туды і назад. І вось якраз тое, што я эсэ рабіла для Будзьмы пра Карласа Шермана, гэта адзін з раздзелаў гэтай кнігі. І цяпер я працую над наступным раздзелам пра такога пісьменніка Фларыян Чарнышевіч. Ён нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Беларусі, але ў тыя часы, у 1900 годзе, тады гэта была частка расійскай імперыі, а пісаў увогуле па-польску. І вось ён эміграваў в Аргентыну, у яго таксама вельмі цікавая гісторыя, я таксама была ў ягоных мясцінах. Вось гэта мой наступны герой. І ў мяне ёсць яшчэ такі спіс, можа, яшчэ з раздзелаў 5 пра нейкіх беларусаў, якія нейкім чынам апынуліся ў Лацінскай Амерыцы. Альбо таксама трошачкі у меня будзе гісторыя адваротных. Людзі з Лацінскай Амерыкі, якія нейкім чынам чамусьці аказаліся звязаныя з Беларуссю. Таму так, сапраўды я планую працяг, і гэтай гісторыі будзе яшчэ даволі шмат. Дзякуй, будзем чакаць. А яшчэ таксама пытанне з кніжняга клуба. Геалогія як хобі, як і калі яно з'явілася ў вас у жыцці? І мы, дарэчы, вось у нас была ў пятніцу сустрэча, мы абмяркоўвалі, ці сапраўды гэта аманіт на вокладцы Канстытуцыі. Таму не вельмі разбіраемся ў камянях. Я не магу сказаць, што я вялікая знаўца геалогіі, бо я ніколі не вучылася профільна, я проста, чытала кнігі, хадзіла па музеях, цікавілася гэтай тэмай. З'явілася гэтая цікавасць не так даўно, калі увогуле,
до конца 2020 года я жила ў Беларусі. У пачатку 21 году я пераехала у Польшчу, бо я атрымала паўгадавую стыпендыю польскую. І я думала, што вот паўгода, дарэчы, сёння роўна 3 гады, як я з'ехала з Беларусі і ўжо жыву у Польшчы альбо ў нейкіх іншых краінах. І я думала, што я з'ехала на паўгода, і гэта аказалася не так, я засталася ў выніку. Але я была вот першыя паўгода на стыпендыі, куды мяне запрасілі, і там была у межах гэтай стыпендыі у мяне была як бы тьютарка, якая дапамагала мне рабіць мой праект. І моя тьютарка, польская пісьменніца, паэтка Юлія Федорчук, яна мяне запрасіла ў школу экапаэтыкі. Гэта такі быў праект, дзе чыталі лекцыі польскія спецыялісты, гэта былі і літаратары, і філосафы, і навукоўцы ў розных сферах, але гэта ўсё было звязана в нейкім сэнсе пра экалогію, але ў шырокім разуменні, то бок як такую оптыку і з філасофскага гледзяшча, і з навуковага, як погляд на свет, у якім чалавек не займае цэнтральнае месца. І тады менавіта мяне зацікавіла геалогія, бо геалогія — гэта навука шмат у чым пра свет да чалавека. І мяне сапраўды зачаравала гэтая думка пра тое, што вось вельмі доўгі час, бо насамрэч, калі выявіць гісторыю нашай планеты ў выглядзе календара гадавога, то чалавек з'явіўся ў апошнія хвіліны гэтага года існавання. То бок свет насамрэч вельмі доўга існаваў без людзей. І з гэтага мяне гэта вось у 21 годзе мяне гэта думка захапіла, і я вельмі шмат метафор з геалогіі ўвогуле як навукі пазычыла для нейкіх спробу асэнсаваць тое, што з намі цяпер адбываецца. У тым ліку мяне прываблівае геалогія, таму што геалогія — гэта сапраўды пра вельмі доўгія адрэзкі часу, мільёны гадоў. І калі я думаю, што ўсё так доўга цягнецца, я ўжо 3 гады не ў Мінску, не ў сябе дома, а тады я ўспамінаю, што ёсць рэчы, якія доўжацца 300 мільёнаў гадоў. І я тады пачынаю разумець, што з гледзяшча гісторыі, з гледзяшча сусвету, ўсё ж такі 3 гады гэта не так і доўга, і гэта можна неяк перажыць. Вось, і насамрэч, вось гэта адзіная кніга, якая ў мяне тут ёсць, Канстытуцыя. Тут сапраўды, я скажем так, я думаю, што гэта аманіт. Я зноў жа не спецыялістка, але калі гэтая вокладка планавалася, то гэтая выява бралася з аднаго трактата па геалогіі з 19 стагоддзя бельгійскага. І, па-мойму, гэта сапраўды аманіт. І гэтая вокладка ўвогуле яна зробленая па прынцыпе вокладкі беларускай канстытуцыі, то бок колер мы выбралі такі самы. Адзінае, што вось гэта на беларускай канстытуцыі ў гэтым месцы герб, вось гэты троху савецкі, сучасны беларускі, скажам так. І вось мы вырашылі з камандай, якая працавала над кнігай, замяніць гэты герб вось аманітам. Дякую. Так, Мікіта мае пытанне. Так, вы ўжо згадалі вось стыпендыі, можаце больш распавесці, што стыпендыі, як яны працуюць, і ўвогуле наколькі гэта важна для беларускіх пісьменнікаў і еўрапейскіх пісьменнікаў, то есть гэта інстытуцыя гэтых такіх рэчаў. Увогуле трэба сказаць, што гэта вельмі па-рознаму, бо, напрыклад, ёсць вельмі шмат. Пачнем з таго, што стыпендыі для творцаў у Еўропе, я не ведаю, як у ЗША, але ў Еўропе вялізная колькасць стыпендый. Часам гэта краіны робяць стыпендыі толькі для сваіх пісьменнікаў. Напрыклад, калі гэта Германія, то ёсць вельмі шмат стыпендый для нямецкіх пісьменнікаў. Гэта Францыя для французскіх пісьменнікаў. То бок, перадусім, гэта для дзяржавы спосаб падтрымаць сваю культуру. То бок, пісьменнікі могуць, напрыклад, атрымліваць нейкую стыпендыю, прыязджаюць кудысьці, нейкі час там жывуць, у гэты час яны не мусяць працаваць, а вось маюць гэта час для творчасці. Тая стыпендыя, на якую
я прыехала, гэта польская стыпендыя ў Палоне, і гэта вельмі добрая стыпендыя, яна вельмі прэстыжная. Гэта паўгода, яна вельмі добрая па фінансавых умовах. Туды могуць паехаць беларускія і ўкраінскія творцы вельмі розных напрамкаў, і літаратары, і музыкі, і перакладчыкі, менавіта з польскай мовы на беларускую ці ўкраінскую, і мастацтвазнаўцы, музеязнаўцы, карацей, вельмі шырокі спектр культурных спецыяльнасцяў, людзей, якія могуць паехаць на Гаўда-Палонія. І гэта паўгадавая стыпендыя, якая сапраўды вельмі шмат дае, і гэта паўгода, калі табе плацяць грошы, ты можаш жыць і займацца выключна творчасцю. Для мяне гэта была вельмі важная стыпендыя, і вельмі шмат мне дала ў тым ліку, і я змагла шмат новых ведаў атрымаць, дзякуючы сваёй т'ютарцы, і вельмі шмат зрабіць працы літаратурнай. Таксама я была на некалькіх такіх меншых стыпендыях у польскіх. Ёсць, напрыклад, таксама стыпендыя, якая адкрытая для ўсіх, у тым ліку для беларусаў у Латвіі, у горадзе Венспілсе. Гэта был дом для пісьменнікаў і перакладчыкаў. Туды можа любы творца, які мае як мінімум одну кнігу апублікаваную, туды можа падацца. У цэлым стыпендыі, але таксама ёсць вельмі вялікая колькасць еўрапейскіх стыпендый, якія адкрыты для пісьменнікаў з усяго свету. І я яшчэ і да 20-го года, і пасля на нейкія перыядычна спрабавала падавацца, але у мяне нічога не атрымлівалася. І таму у мяне ёсць, это як мая версія, што насамрэч ёсць нейкая такая метамова еўрапейскіх пісьменнікаў, як пісаць заяўкі. То бок гэта таксама пэўныя веды, як напісаць заяўку на стыпендыю еўрапейскую, нямецкую ці фінскую, ці яшчэ нейкую. Я ведаю, што я гэтай мовай не валодаю, я не ведаю, якімі формуламі, як я мушу апісаць свой праект, каб зацікавіць еўрагаспадароў рэзідэнцыі. Таму гэта для мяне вось такая вялікая загадка. І насамрэч я разумею, што я нават, можа, і не хачу вучыць гэтую мову, бо гэта нейкі высілак, гэта трэба займацца, гэта трэба зразумець, разабрацца, пісаць нейкія складаныя аплікацыі, applications і гэтак далей. Таму вырашыла, што я больш не буду падавацца на еўрапейскія стыпендыі, але перыядычна так атрымалася, мне шанцавала трапляць на польскія стыпендыі, бо там все нашмат прасцей. Польша вельмі зразумелая для нас краіна, і калі я падавалася, напрыклад, летась, я была 2 месяцы ў Кракаве на стыпендыі для пісьменніц і перакладчыц Беларусі і Украіны, імя Яніны Кац, і я просто напісала праект, якім я гарэла. Уласна кажучы, я тады заканчивала працу над кнігай «Час пустазелля», я вельмі гарэла гэтай кнігай, я просто вельмі эмацыйна ім распісала, што вось, я буду пісаць, дарабляць такую-то кнігу, яна для мяне важная, таму-то і таму-то. Я нічога не выдумляла, я ніякіх там хітрых абгрунтаванняў не прыдумляла, я просто напісала як ёсць, і я атрымала гэтую стыпендыю. То бок вось гэтыя польскія стыпендыі, вось гэтая латвійская, это, напэўна, як нашы суседзі, у нас можа падобны менталітэт, падобны падыход да літаратуры, таму вось гэтыя стыпендыі у мяне атрымлівалася выйграваць, і перыядычна я трапляю за гэта, асабліва на працягу гэтых 3 гадоў, калі я жыву за мяжой, я не жыву не дома, і мне гэта вельмі дапамагае, бо, як я ўжо казала, я не толькі займаюся творчасцю, я штодня працую на працы, як перакладчыца, я перакладаю не мастацкія тэксты, часам, розныя тэксты я перакладаю, часам я бяру таксама дадатковыя нейкія працы, і калі безумоўна, я мушу аплачваць сабе жыллё і жыццё, і, допустим, калі я на месяц ці 2 трапляю на нейкую рэзідэнцыю, я магу сабе дазволіць браць менш дадатковай працы. То бок я все адно не магу адмовіцца ад працы, я все адно мушу працаваць, але, прынамсі, я магу браць менш дадатковай працы, і гэта вызваляе для мяне час з аднаго боку для пісання, а з другога боку для нейкай таксама актывісцкай супрацы іншым літаратурным праектам, бо я стараюся таксама дапамагаць нейкім, напрыклад, супрацоўнічаць з кніжным возам.
Ось. І не ведаю, ці до канца я адказала на гэтае пытанне, то бок так, гэта сапраўды стыпендыя сапраўды у маёй сітуацыі вельмі важная. Гэта шмат у чым дапамагае мне цяпер не кідаць пісанне, а ўсё ж такі нейкім чынам не занурацца цалкам з галавой у зарабляне грошай на выжыванне, а часам ўсё ж такі мець гэты час у тым ліку на пісанне кніг. Дякую за адказ. Мікіта, адказалі на твоє питання? Все добре? Так, Ірина має питання. Вось чаму час пустазелля? Заўсёды цікава пачуць, чаму аўтар дае назву вашай? Чаму? Ну, увогуле, гэтую назву прыдумала не я. Гэтую назву прыдумала мая сяброўка, полька, Йоанна Бернатович. Гэта польская перакладчыца беларускай літаратуры на польскую мову. І у мяне была такая праблема, што у мяне была нейкая такая працоўная назва, але выдавецтва сказала, што гэта кепская назва, яна не яе проста нельга кнігу так называць. І тады я просто пажалілася Йоанне, што я не магу прыдумаць кнігі. І яна мне прапанавала дзве назвы на выбар. Я эмігрантка. Я коска-эмігрантка. І я доўга вагалася паміж двума гэтымі назвамі, яны мне абедзве падабаюцца. У выніку спынілася на часе пустазелля. Мне здаецца, што гэта вельмі ўдалая назва. Увогуле ў кнізе ёсць такі фрагмент, у якім я апісваю, як вяртаюся на некалькі дзён у Беларусь ужо ў 22-м годзе. І у Беларусі у мяне пад акном маёй кватэры я садзіла клумбу. І гэтая клумба зарастае пустазеллем. І вобраз, што мы з'ехалі з Беларусі, і нашы сады, нашы клумбы, нашы дарагія нам месцы зарастаюць пустазеллем. Вось гэта, в прынцыпе, такі першасны сэнс гэтай назвы, але таксама я заўсёды гавару, што для мяне няма негатыву ў пустазеллі. Для мяне, увогуле, з экалагічнага гледзяшча пустазелле гэта слова, якое прыдумаў чалавек, бо гэта для нас, нам штосьці здаецца такім пустым і непатрэбным, а насамрэч у прыродзе ўсё патрэбнае. І вельмі часта пустазелле гэта вельмі жывучыя расліны, якія нават у самых неспрыяльных умовах здольныя прабіцца да сонца і выжыць. Нават калі вось іх вырываюць, то яны ўсё адно раз за разам прарастаюць. Часам яны прарастаюць першыя на пажарышчах, на нейкіх руінах. І мне таксама здаецца, што гэта вельмі добры вобраз для нас, для беларусаў, якія раз за разам прарастаюць, нягледзячы ні на што, і ўсё адно імкнуцца да сонца. Дякую. Ну, калі чытала час пустазелля, то мне вельмі шмат што адгукалася. Гэта былі мае пачуцці, эмоцыі, хаця у нас трошкі розная гісторыя. Я з'язджала з Беларусі да падзей 20-го года, але шмат што адгукнулася, і я перайшла на беларускую мову ўжо ў Амерыцы. У мяне абсалютна няма вопыта размаўляць на беларускай мове ў Беларусі. І калі я чытала, вы таксама расказвалі ў кнізе, што вы ёсць там з сябрамі, размаўлялі па-беларуску, але, напрыклад, у паліклініцы, вам цяжка было, страшна сказаць, размаўляць па-беларуску, вы размаўлялі па-руску. І я думаю, што гэта была номер адзін прычына, чаму я ў Беларусі не размаўляла па-беларуску. Але вось зараз я думаю, што, напрыклад, заўтра Беларусь свабодная, мы ўсе вяртаемся, і я б уже нідзе не баялась бы размаўляць па-беларуску. Ці ёсць у вас такое пачуццё, што вось вы вернецеся ў Беларусь, і вы ўжо зможаце там і паліклініцы, і з чыноўнікамі ўсюль па-беларуску размаўляць? Ну, прынамсі, здалёк цяпер, калі мне не трэба гэта рабіць, то так, мне здаецца, што я буду вельмі смелая і нічога, напэўна, я стала смялейшай за гэты час, бо я, безумоўна, я думаю, што ўсіх нас змяніла эміграцыя, мяне таксама. Мне здаецца, што я больш злая стала і што я змагу размаўляць таксама ў нейкіх неспрыяльных сітуацыях. Вось. І таксама я часам, калі чытаю ў Facebook нейкіх сяброў з Беларусі, што яны часам там нечакана пачынаюць гаварыць, напрыклад, у краме па-беларуску, і ім радасна адказваюць, то бок гэта таксама нейкая такая мова, якая яднае людзей. І таму мне здаецца, што магчыма сапраўды была б больш, калі б мы вярнуліся ў нейкую іншую сітуацыю, штосьці змянілася б, то, напэўна, было б нашмат прасцей
Таму што, скажем так, увогуле увесь час змянялася. То бок, допустим, тое, што было 15 гадоў таму, 10 і 5, гэта ўсё адно былі вельмі розныя сітуацыі. І калі, напрыклад, было ўсё адно ўсё лягчэй. Нават калі 15 гадоў таму мы сабраліся з групай сяброў, якія вельмі хацелі перакладаць кнігі на беларускую. Допустим, 15 гадоў таму знайсці выдаўца, зразумець, як выдаць па-беларуску кнігу перакладную, гэта было сапраўды вялізны выклік. І, скажем так, а ўжо калі 5 гадоў таму ўжо ёсць і тое выдавецтва, і гэта, і вось выдавецтва Янушкевіча, і яшчэ хтосьці. І, в прынцыпе, можна прыйсці, прынесці сваю ідэю і з высокай доляй імавернасці знайсці падтрымку і зацікаўленасць да нейкага праекта. Таму я думаю так. І, в прынцыпе, хочацца верыць, што ў будучыні будзе прасцей. Так, дзякуй. Ну і яшчэ адно пытанне пра мову. Мне вельмі зачапіла гэты выраз у кнізе, і вось тут Еўгенія з кніжнага клуба таксама яе зачапіла. Яна напісала у чаце нашага кніжнага клуба такое пытанне, што вы пісалі у часе пустазелля, што расійская мова ідзе па дэфолту, а для беларускай патрэбны высілкі. Ці будзе калі-небудзь наадварот? Як вы гэта бачыце? Ну, тут цяжка сказаць, але ў цэлым, калі глядзець гісторыю, ну, то бок, скажем так, да Другой сусветнай вайны беларуская мова, ну, гэта я гавару не як мовазнаўца, не як гісторык мова, а проста вось тое, што я як уяўляю, як я бачу гэта з кніг, якія я чытаю, што, напрыклад, я ўжо расказвала, што я чытала нядаўна кнігу Кастуся, ягоны раман, заснаваны на ягоных успамінах, і ён, напрыклад, расказвае, што ў 40-х гадах яшчэ былі вёскі, дзе людзі гаварылі па-беларуску і не маглі гаварыць па-руску. То бок гэта цяпер здаецца чымсьці ўсё ж такі ўжо малаўяўляльным. Таму я думаю, што руская мова будзе заўсёды, і, напэўна, ўсё ж такі яе будзе заўсёды шмат. Нават пры самых станоўчых сцэнарыях для беларускай мовы, я думаю, што яна заўсёды будзе ў Беларусі суседнічаць з рускай. Я вельмі спадзяюся, што сапраўды псіхалагічна гэта не будзе складанасцю размаўляць па-беларуску. Спадзяюся, што будуць нейкія праграмы падтрымкі, што будуць людзі, якія будуць з дзяцінства гадавацца па-беларуску, бо, мне здаецца, гэта адзін з самых важных момантаў, каб мова перадавалася ў спадчыну. То бок, каб дзеці чулі беларускую мову ад сваіх бацькоў і вучылі яе ад сваіх бацькоў. Але таксама я думаю, што будзе шмат такіх гісторый, як мая ўласная. Я чула ад бацькоў рускую мову. Тым не менш, у нас дома былі кнігі і па-руску, і па-беларуску, і было вельмі шмат матэрыялаў, была школа, было тэлебачанне беларускае, і фактычна, вырасшы ў рускамоўным асяроддзі, я засвоіла беларускую мову, в прынцыпе, таксама натуральным чынам. Я думаю, што гэта будзе хутчэй такая, у ідэале, я думаю, што проста нічога не будзе перашкаджаць функцыянаваць настолькі шырока, наколькі магчыма беларускай мове. То вось гэта, мне здаецца, была б добры сцэнар. Таксама, безумоўна, вельмі важная падтрымка дзяржавы. Дзяржава мусіць заахвочваць людзей гаварыць па-беларуску, то бок, як, напрыклад, у Ірландыі, дзе калі ты чыноўнік, ты мусіш валодаць абавязкова гэтай мовай. Я думаю, што ў такім выпадку таксама была б сітуацыя лепшая. Таму, безумоўна, хочацца, калі штосьці памяняецца, я думаю, што гэта будзе добрым знакам для беларускай мовы, але цяпер гэтае пытанне гучыць для мяне, як ці зменіцца штосьці ў Беларусі у лепшы бок, і я не ведаю. У 2020 годзе я падказала іначай, але цяпер ужо прайшло 3 гады, уже 4-й год, 3,5, і я, напраўду, ужо хочацца заўсёды ўсіх абнадзейваць, але мне здаецца, што надзея мусіць быць рэалістычнай. Таму я не ведаю, прынамсі, за нашым жыццём, ці будзе так, але для мяне гэта не нагода спыняцца, і я думаю, што чым больш высілкаў мы будзем рабіць, тым большая імавернасць гэты момант наблізіць, гэтую магчымасць. Нават калі не для нас, то для іншых пакаленняў.
Дзякуй вялікі, вельмі натхняльна прагучала гэта. Так, і зараз перайдзем да пытання з чатам. Як вы ставіцеся да маладых беларускіх творцаў, якія тлумачаць, што пішуць па-руску таму, што ім важна перадаць свой рускамоўны вопыт і што пра дэкаланіяльнасць трэба па-расейску? Ну, увогуле, мяне вельмі цікавіць усё, што пішацца цяпер у Беларусі і вакол Беларусі. Безумоўна, перадусім я цікаўлюся тым, што пішацца па-беларуску, бо для мяне гэта заўсёды цуд, што пры такіх неспрыяльных умовах, пры татальнай русіфікацыі, пры свядомай палітыцы па абмежаванні все ж таки ёсць людзі, прыходзяць все новыя пакаленні нас, хто выбірае беларускую мову. Таксама, безумоўна, мяне вельмі цікавіць тое, што пішацца, ёсць як бы тое, што пішацца па-руску, ёсць такія гібрыдныя праекты на мяжы рускай і беларускай мовы, розныя эксперыменты з мовамі. І я думаю, што гэта таксама важна, таксама, тут яно так трошачкі гучыць паблажліва, але я б не хацела, каб гэта гучала паблажліва. Я думаю, што паколькі сапраўды ў Беларусі ёсць бытуе дзве мовы, і па-руску гаворыць большасць, я думаю, што гэта вельмі важна, каб беларусацэнтрычная літаратура пісалася ў тым ліку па-руску, і каб асэнсоўваўся досвед быцця беларусам, быцця, напрыклад, рускамоўным беларусам, бо рускамоўных беларусаў шмат. Гэта вельмі важна, каб гэта гучала ў нашай прасторы, каб былі гэтыя асэнсаванні. Я вельмі рада, што гэтая тэма усплывае, бо мне здаецца, я таксама, я не магу сябе назваць спецыялісткай, я не вельмі добра ведаю менавіта гісторыю рускамоўнай беларускай літаратуры, але, як мне здаецца, раней все ж таки гэтая рускамоўная плынь была больш завязаная все ж таки на Маскву. То бок вельмі часта рускамоўныя беларускія пісьменнікі выбіралі існаваць у Расіі, быць часткай рускай культуры, быць часткай рускай прасторы, рускай мовы ў Расіі. Магчыма, гэта давала таксама больш кар'ерных магчымасцяў. Цяпер у мяне ёсць адчуванне, што вось ёсць такое жаданне для рускамоўных беларускіх пісьменнікаў існаваць у тым ліку ў беларускай прасторы і рэалізоўвацца. І мне здаецца, гэта таксама пэўны шлях да беларускасці. Проста беларускасць у нашай сітуацыі, яна розная. І вось, дарэчы, гэта цікавае пытанне, бо я цяпер займаюся, вось, як я ўжо казала, адзін з маіх герояў, цяпер гэта Фларыян Чарнышевіч, які нарадзіўся на Бабруйшчыне ў 1900 годзе і ў 1924 годзе ўжо на ўсё жыццё эміграваў в Аргентыну. І ён пісаў па-польску. І вось гэта таксама, в прынцыпе, пытанне з той жа плоскасці. Для палякаў Фларыян Чарнышевіч гэта такі стабільна, цвёрда польскі пісьменнік. А паколькі ён нарадзіўся на нашых землях, ён пісаў пра нас. У яго таксама вельмі шмат беларусаў з'яўляецца ў ягоных раманах. Ён таксама шмат разважаў пра беларускія тэрыторыі, пра тое, хто ён. Я думаю, што ён так... Але як гэта абгрунтаваць, я яшчэ пакуль не ведаю. Уласна, таму ніяк не магу іх апублікаваць, хоць планавала ўжо 3 месяцы таму, але вось я ніяк яшчэ для сябе вось да канца гэта не вызначу. То бок, чым ёсць беларуская літаратура? Бо на нашай тэрыторыі людзі пісалі і спрадвечна, гістарычна, і на польскай мове, і на мове йідыш, і на мове рускай. І вось як увесь гэты досвед уключыць і зрабіць вось такую вот нашу Беларусь, якая вельмі інклюзіўная, прымае ўсё, але, безумоўна, з вялікай павагай ставіцца да свайго і бароніць сваё. Мне здаецца, гэта такая важная для нас цяпер задача. Дякую. Слухайце, кажуць, немагчымае пытанне, і там, што беларусы ўсе спрачаюцца, якая згушчонка лепш, ці дранікі з мукой, ці без, а мне падаецца пытанне, на якое немагчыма адказаць, ці ведаеце вы, хто такія беларусы, вось каго можна назваць беларусам? Так, гэта такое пытанне, як, ведаеце, як сказаць, вызначыць, што такое каханне, напрыклад. Вось у кожнага будзе сваё вызначэнне, але якраз я паспрабавала, бо мне была такая цудоўная гісторыя, калі я сустракалася ў Берліне з
такой даследчыцай Ярославай Ананкай, і яе муж Генрых Кіршбаум, ён немец, але ён славіст, ён вывучае у тым ліку беларускую літаратуру. І вось у нейкі момант, я не помню, які быў кантэкст гэтай размовы, але яна сказала, што вось давайце не будзем Генрыха дыскрымінаваць тым, што ён не нарадзіўся беларусам. Вось, ён немец, але ён цудоўна разумее беларускую мову, вось мае сантымент да беларускай літаратуры. Вот яна сказала, давайце не будзем яго дыскрымінаваць тым, што ён не беларус, адзін з нас. Вось, і я тады падумала, што насамрэч гэта вельмі цікавае пытанне. Хто беларус, а хто не, ну, напэўна, гэта ніхто з нас не можа такія жорсткія рамкі паставіць, але ў часу пустазелля я вось паспрабавала для сябе, прынамсі, абазначыць, хто такі беларус. І там ёсць такая фраза, у мяне, на жаль, проста няма тут цяпер з сабой кнігі, каб яе сказаць, зацытаваць, але вот я зараз хутенька, пакуль я тут балбачу, паспрабую знайсці гэтую фразу. Беларускасць — гэта досвед, не нацыянальнасць. Мы тут, мы адсюль, мы гэта перажываем, значыць, мы беларусы. Вось для мяне, напэўна, гэта вось такая формула, якую я для сябе вывела. Калі мы ў Беларусі, мы з Беларусі, і мы перажываем Беларусь, і ўсё, што з ёй адбываецца, напэўна, гэта такое вось для мяне вызначэнне, хто такія беларусы. Цудоўна, мне падаецца. Таму што там зараз ДНК мерацца, ці хто якой мовай размаўляе, ну, гэта не пра беларускасць. Так, Вось так. Мне падаецца цудоўна, дзякуй, так. Сябры, у нас яшчэ ёсць трошкі часу, пішыце свае пытанні, ці падымайце рукі. А я яшчэ хацела спытацца, ну вось зараз такую часта можна пачуць выраз Беларусь — гэта краіна паэтак. Менавіта расквітае жаночая паэзія ў Беларусі. І калі мы там параўнаем з нейкімі мінулымі часамі, я, ну, чалавек, які там, я не літаратарка, але просто цікаўлюся літаратурай, і я з нацягам там назову 3-4 паэткі мінулых гадоў. Чаму вось зараз такі рывок? Гэта таму, што раней там жанчын дыскрымінацыя нейкая была, ці што? Чаму такі росквіт менавіта зараз беларускіх паэтак? Ну, увогуле, я вельмі скептычна стаўлюся да формулы, да фразы «Беларусь – краіна паэтаў». Увогуле, нават не пра паэтак, а увогуле паэтаў і мужчын і жанчын. Бо насамрэч, мне здаецца, я зноў жа не валодаю статыстыкай, але ў нейкі момант я падумала, што насамрэч в Беларусі паэтаў не так і шмат. Напрыклад, у Польшчы, у польскай літаратуры, мне здаецца, паэтаў нашмат больш. Таму у нейкім сэнсе гэта такое як бы не вельмі, ну, гэта просто нехта сказаў, гэта гучыць прыгожа, але мне здаецца, ўсё ж такі Беларусь нельга назваць краінай паэтаў. Тым не менш, можна сказаць, што ў нашай літаратуры паэзіі больш, чым прозы, асабліва цяпер, і гэта для мяне якраз вельмі зразумела, таму што асабліва пасля 2020 года, калі вось гэты пачаўся вельмі вялікі рух, з аднаго боку Беларусі ёсць небяспека, за мяжу людзі выязджаюць, але калі ты выязджаеш, то, безумоўна, вельмі шмат часу сыходзіць на ўладкаванне жыцця. Эмігранцкае жыццё цяжкае. Тое, што у цябе было ў Беларусі, у цябе ўжо няма гэтага за мяжой. І фактычна у такіх умовах проста фізічна вельмі цяжка пісаць штосьці вялікае. То бок цяпер, калі я, напрыклад, глядзець статыстыку прэміі Гідройца, можна заўважыць, што напраўду выходзіць нашмат менш празаічных твораў, чым выходзіла да 2020 года, проста таму, што сапраўды вельмі цяжка пісаць, асабліва в эміграцыі, а можа нават калі в Беларусі, калі хтосьці піша, можа не заўсёды гэта магчыма надрукаваць цяпер. Таму паэзія — гэта тое, што напісаць, і я не буду казаць, што пісаць паэзію прасцей, чым прозу, насамрэч, я думаю, все пісаць цяжка, але паэзія — гэта тое, што можна напісаць па гарачых слядах, і нават у складаных умовах, калі ёсць нейкі імпульс, то можна сесці і напісаць за нейкі час верш. Для таго, каб напісаць раман, все ж таки гэта трэба месяцы, а часам і гады. Таму менавіта ўсплёск паэзіі цяпер, мне здаецца, вось мае такое сацыялагічнае тлумачэнне. Гэта тое, што паэзія — это тое, што нам прасцей за ўсё цяпер. З аднаго боку, у нас яшчэ гэта эмацыйна, мы перажываем гэта эмацыйна, ўсё ж такі проза патрабуе дыстанцыі. А паэзія — гэта часта вельмі такі свежы водгук на вельмі свежыя падзеі. То бок паэзія дазваляе адрэагаваць імгненна. Менавіта таму нам яшчэ, я маю на ўвазе беларусам, беларускім творцам,
нашмат прасцей пісаць паэзію цяпер, чым асэнсоўваць, што адбываецца з намі. Гэта вельмі цяжка асэнсаваць, у нас няма яшчэ дыстанцыі. Таму раманаў выходзіць нашмат менш, і на фоне невялікай колькасці прозы паэзіі здаецца, што сапраўды шмат, яна выйграе колькасна. Чаму менавіта шмат пішуць паэтак, тут уже я не магу сказаць, але калі, здаецца, у 17 ці 2018 годзе у Мінску ладзіўся фестываль жаночай літаратуры, і на гэты фестываль я рабіла лекцыю пра жаночую літаратуру, гісторыю беларускай жаночай літаратуры з 19 стагоддзя да вось таго моманту. І гэта была таксама тэма маёй дысертацыі. Я вельмі цікавілася гісторыяй беларускай жаночай літаратуры. Насамрэч, у нас ёсць даволі багатая цікавая традыцыя, і таму, прынамсі, цяпер з'яўленне паэтак не здаецца мне выпадковым. У нас вельмі сур'ёзныя карані, на якія мы можам абаперціся. І выдавецтва «Флямбаум» выдала вельмі цікавую анталогію. Я не ведаю, ці яна нейкім чынам дабралася да Злучаных Штатаў ці да Канады. Анталогія паэтак, якую клала Вальжына Морт, уласна кажучы, якая жыве у ЗША. І там проста вялізная колькасць аўтарак. Яна сабрала проста такі цудоўны зрэз беларускай жаночай паэзіі. Таму мне здаецца, што перадусім гэта не выпадкова, але менавіта чаму цяпер выходзіць больш, хаця зноў жа, магчыма, гэтыя кнігі больш на слуху, я не ведаю. Вось гэта для мяне, як бы у мяне для ўсяго ёсць тлумачэнне і пра нацыю паэтаў, і чаму цяпер паэзія больш, чым проза, але вось менавіта чаму больш жаночай паэзіі, то мне такое вельмі, каб сказаць, што вось я веру ў такое тлумачэнне, то у мяне няма. Я сама хацела пра гэта падумаць і сама з прыемнасцю паслухала пра разумных людзей на гэты конт. Дякую. Так, Ірина має питання. Питання. Вось я лічу, што праз трасянку можа быць такі шлях да беларускай мовы. Таму што вось беларускія настаўнікі заўсёды, яны такія вельмі былі пурысты такія, не дазвалялі ніякіх русізмаў або дыялектных слоў. Бо я з рэгіёна, я з Верасцейскай вобласці, у нас ёсць дыялект там вельмі моцны. І заўсёды гэта было такое нешта вельмі дрэннае, калі ты такое нешта кажаш на урокі беларускай літаратуры ці мовы. Вось украінцы, яны дазваляюць гэта. Для іх гэта норм. Вось як вы лічыце, для беларускай мовы можа такі шлях быць да больш такога ўжывання беларускай мовы ў паўсядзённым жыцці? Ну, увогуле, гэта вельмі цікавая гісторыя, што вы расказваеце, бо я ніколі такога не чула, што менавіта, ну, бо я увогуле з рускамоўнага асяроддзя, то менавіта як русізмы, гэта, безумоўна, праблема для такіх людзей, што менавіта настаўнікі таксама кепска ставіліся да дыялектызмаў, то я, ну, проста я не сутыкалася з гэтым, і гэта вельмі цікава, і мне вельмі шкада, напраўду, бо менавіта дыялекты, як мне здаецца, гэта вялікая каштоўнасць. І вельмі часта, напрыклад, калі працуеш з перакладамі, а калі гэта літаратура, то вельмі розныя бываюць тэмы, складаныя, нечаканыя. Я ведаю, што для перакладчыкаў таксама важна ў тым ліку звяртацца да дыялектных слоўнікаў, бо калі, напрыклад, патрэбна нейкае вельмі спецыфічнае слоўца, якое не зусім з такой літаратурнай мовы, то менавіта дыялекты гэта тая крыніца для мовы. Увогуле, гэта... Я не ведаю, наколькі жывуць дыялекты цяпер у беларускіх вёсках, бо я ўжо як і з'ехала, і таксама я не асабліва чула, бо ўсё ж такі ў вёсках, куды я трапляла, людзі часта гаварылі менавіта па-руску ці на трасянцы. Але калі нейкія дыялекты яшчэ жывыя, то мне здаецца, гэта цудоўна, і гэта абавязкова трэба берагчы. Безумоўна, гэта від такой жывой мовы, які вельмі каштоўны. Трасянка — гэта таксама адзін з такіх папулярных сапраўды спосабаў дамовы, і вось здаецца, гэта быў Геннадзь Цыхун, хто першы сказаў фразу, беларускі мовазнаўца, лупіць на трасянцы, якую цяпер, мне здаецца, паўтараюць у любых умовах.
што калі вы не можаце гаварыць па-беларуску, то вы можаце гаварыць на трасянцы. Я думаю, што гэта вельмі слушная прапанова і ідэя выкарыстоўваць трасянку. Безумоўна, я не лічу, што усе мусяць гаварыць на трасянцы ці заўсёды, бо іначай тады мова, чым больш, калі бацькі будуць перадаваць дзецям трасянку, ці трасянка будзе пашырацца, то неўзабаве мовай Рэспублікі Беларусь стане трасянка. Гэта таксама можна спрачацца, добра гэта ці кепска, але я думаю, што пачынаць з трасянкі гэта добра, але калі ёсць цікавасць да беларускай мовы, то праз чытанне, праз слуханне можна пашыраць колькасць, напрыклад, беларускіх слоў і ўжо ісці ад трасянкі да беларускай мовы. Хаця, напрыклад, трасянка як і літаратурны сродак, і як сродак маўлення, як сродак камунікацыі, мне здаецца, мае вельмі багаты патэнцыял таксама. Проста трасянка не мусіць быць нашай адзінай мовай. Усё ж такі мне здаецца, што вельмі важна у тым ліку прасоўваць і вучыць, і папулярызаваць, і пашыраць менавіта беларускую мову. Трасянка як адзін з такіх таксама моўных, нават не ведаю, у мяне тэрміналогіі гэтай няма мовазнаўчай, але што яна ясна, што яна ёсць і будзе існаваць у грамадстве, і з ёй не варта неяк кепска ставіцца да людзей, это таксама так гучыць, што не варта пагарджаць трасянкай. І вось, дарэчы, калі вы чыталі, «Я прыйду за табой у аўгусце», кніга напісаная на трасянцы, в прынцыпе, ёсць, гэта не Каміла Цей, не адзіная беларуская пісьменніца, якая карыстаецца трасянкай, то бок гэта вельмі выразны сродак, і, безумоўна, ён існуе аб'ектыўна, і, напэўна, гэта добры знак для беларускай мовы існавання. Хаця з іншага боку, трасянка гэта прадукт русіфікацыі, то бок гэта зрусіфікаваная беларуская мова, але ёсць рэальнасць такая, якая яна ёсць. Мы не можам цяпер проста встаць і сказаць: не, трасянкі не павінна быць. Но яна ёсць, яна аб'ектыўна існуе, і мы можам толькі сапраўды асэнсаваць яе і зрабіць яе часткай сябе, альбо проста ўвесь час, як з ветракамі, змагацца ў тым ліку з ёй. Не ведаю, даволі сумбурна адказала, але, спадзяюся, нейкая агульная думка ў гэтым неяк ловіцца. Дякую, Ірина, за пытанне, і спадарні Ганні за адказ. І вось у тэму таксама пытанне з чата ад Яніны. Даўно сачу за Фейсбук суколкай толькі пра мову. Там шмат прыкладаў беларускіх слоў і фраз, якіх няма ў афіцыйных слоўніках. Ці рэдактар, карэктар, ці выдаўца цісне неяк на аўтара, ці цяжка настойваць на сваім варыянце, ці цяжка выдаць кнігу Тарашкевіцай? Тут гэта вельмі цікавае пытанне, таму што гэта сітуацыя вельмі розная. Напрыклад, калі да 2020 года я вельмі шмат супрацоўнічала з выдавецтвам Янушкевіч у Мінску, то там было такое, як правіла, не правіла, але трымаліся таго, што ў ідэале ўсё мусіць быць паводле слоўнікаў. То бок і правапіс паводле слоўнікаў, зразумела, гэта наркамаўка. І калі, напрыклад, пачынаеш спрачацца з выдаўцом, ці з карэктарам, ці з рэдактарам, што вось я хачу гэтае слова, а табе яго выкрэсліваюць, то заўсёды аргументам быў слоўнік. Вот калі ты можаш разгарнуць слоўнік і паказаць: вось, глядзіце, гэтае слова існуе, тады яно застаецца. Калі такога слоўнік не дапамагае табе, то тады даводзілася прымаць, пагаджацца з гэтай праўкай. Але ў тым ліку, тычыцца наркамаўкі, гэта было звязана з тым, што я не ведаю таксама, як гэта заканадаўча, але, па-мойму, кнігі мусілі друкавацца наркамаўкай. Нешта такое было. То бок мала якія выдавецтвы друкавалі Тарашкевіцай. Для мяне гэта ніколі не было прынцыповым пытаннем. Так склалася, што я вучылася на філалагічным факультэце, то бок я засвойвала беларускую мову, у тым ліку все гэтыя найтанчэйшыя нюансы
наркамаўкі, таму я заўсёды карысталася толькі наркамаўкай. Ну, як бы былі часы, умоўна, што там была ёсць дагэтуль цікавасць да Тарашкевіцы, але я ніколі не як правапісам Тарашкевіцы не карысталася, ну просто так атрымалася, што і в універсітэце, і в школе, і ў нейкіх з выдавецтвамі я працавала з наркамаўкай. Цяпер, калі мы ўжо не ў Беларусі, калі выдавецтвы адкрываюцца ў розных краінах, у Польшчы, у Брытаніі, у Празе, я думаю, што ўжо няма гэтага нейкага ціску, ўжо, напрыклад, прасцей выдаць на Тарашкевіцы, ўжо няма таго, што, напрыклад, кніга можа быць, ну, умоўна кажучы, забароненая, ці неяк складаней распаўсюджваць было б. То бок выдаўцы самі могуць вырашаць, ці аўтары Тарашкевіцы. Гэта, мне здаецца, стала прасцей цяпер з наркамаўка ці Тарашкевіца. Са словамі, ну, увогуле, тут таксама у кожнага выдавецтва, у кожнага рэдактара свой падыход. Я даволі шмат рэдагавала кніг па-беларуску. В прынцыпе, мне здаецца, мой падыход быў такі, што калі чалавек хоча выкарыстаць слова, якога няма ў слоўніку, гэта мусіць быць абгрунтавана. Напрыклад, ясна, што калі мы перакладаем кнігу і там людзі размаўляюць, там, допустим, на польскім дыялекце, абсалютна лагічна і правільна, каб в беларускім перакладзе гэтыя людзі гаварылі на беларускім дыялекце. Але калі аўтар нейкае прыдумае сабе слова, якога няма ў слоўніку, і я яго не ведаю, то я буду спрачацца з аўтарам доўга і ўсё ж такі даводзіць, што гэта мусіць быць нейкае слова вядомае чытачу. Але гэта мой падыход. Я думаю, што ва ўсіх рэдактараў, выдавецтваў будзе нейкае сваё гледзішча, і гэта вельмі добра, таму што гэта ў тым ліку пра багацце мовы. Ось. Але таксама для мяне, чаму важныя слоўнікі, не толькі таму, што яны абмяжоўваюць, што вось так можна, так нельга, а яшчэ і таму, што ў слоўніках насамрэч нашмат больш словаў, чым мы ведаем. І калі вось часам я просто гартаю, ну, у Мінску, калі ў мяне там гэтыя слоўнікі стаялі на паліцы, то можна было пагартаць, цяпер я там на слоўнік Орг гляджу, ці яшчэ ў нейкіх, ці просто бачу у інтэрнэце, у кнізе, ці так, в інтэрнэце слова, якога не ведаю, гляджу слоўніку. Аказваецца, што ў слоўніках ёсць просто безліч слоў, якіх мы не ведаем. І насамрэч слоўнікі, яны нас не абмяжоўваюць, яны яшчэ і дапамагаюць пашыраць. Часам можна знайсці нейкія вельмі цікавыя сінонімы. Вот калісьці я рэдагавала кнігу беларускіх перакладаў Лоўкрафта, і там перакладчыца выкарыстала слова «застрашлівы». Я так думаю, што гэта за слова «застрашлівы»? Паглядзела, нават у слоўніку Крапівы, гэта абсалютна нармальнае слова. А я першы раз яго тады сутыкнулася. Таму слоўнікі гэта ў тым ліку карысна для таго, каб зразумець, што беларуская мова яшчэ больш шырокая, больш багатая, чым нам здаецца. А можна такое пытанне ўдакладнення? А з якіх моў вы перакладаеце? Увогуле, мае асноўныя мовы гэта англійская і польская. У розныя часы я вельмі шмат захаплялася рознымі мовамі, спрабавала вучыць. Напрыклад, некалькі гадоў я вучыла нідэрландскую, крыху перакладала з нідэрландскай і падобныя мовы на нідэрландскую афрыкаанс. Таксама былі часы, калі мяне цікавілі розныя версіі, ну, як шатландскі дыялект, скот з англійскай мовы я перакладала шатландскіх аўтараў трошачкі, там па пару вершаў. Быў час, калі я паўгода вучыла шведскую, пару вершаў са шведскай пераклала. Таксама у мяне бывало такое, што я просто захаплюся нейкім вершам, там з сербскай, напрыклад, ці з ісландскай, і са слоўнікамі, неяк доўга калупаючыся, таксама там па адным-два вершы з нейкіх моваў перакладала. Фактычна, паколькі я вельмі шмат працую з рознымі мовамі, вось нідэрландскую вучыла трошкі, разумею нямецкую, фактычна я еўрапейскія мовы, калі гэта не венгерская і не фінская, то, в прынцыпе, даволі шмат я магу са слоўнікамі разабраць. Але таксама паэзію я перакладала не толькі наўпрост, а, напрыклад, па падрадкоўніках. Пару разоў мне даводзілася, напрыклад, перакладаць французскіх паэтаў некалькі вершаў, і мне проста калегі, напрыклад, рыхтавалі падрадковы пераклад, расказвалі пра асаблівасці гэтага верша і потым дапамагалі з рэдагаваннем гэтага верша. То бок такое, але гэта толькі паэзіі тычыцца. Прозу, безумоўна, я перакладала толькі з тых моваў, якія ведаю добра, ну, адносна добра.
польская і англійская. Таксама я трохі на нейкім такім не вельмі высокім узроўні, можа, і такі lower intermediate, я валодаю іспанскай, я на ёй гавару, магу патлумачыцца, таксама трошкі чытаю. У мяне ёсць мара нейкія рэчы з іспанскай перакласці, але я думаю, часу пакуль жудасна не хапае, таму менавіта з іспанскай я яшчэ нічога асабліва не перакладала, хоць гэта таксама адна з цяпер з маіх такіх актыўных моў. Дякую. Ось ви згадали про час. А я якраз хотіла спитати, ці ёсць у вас час і магчымасць чытаць штосьці з сучаснай беларускай літаратуры? Калі так, то што вам падабаецца? Я стараюся вельмі шмат чытаць сучасную беларускую літаратуру. Я стараюся набываць, ўсё набываць ужо немагчыма, на шчасце, уже беларускіх кніг выходзіць даволі шмат, але я прынамсі стараюся сачыць. Напрыклад, калі ўжо я не паспяваю чытаць пераклады, то я стараюся вельмі сачыць за тым, да чаго магу дацягнуцца, што пішацца, проза, паэзія па-беларуску арыгінальная, каб ведаць, чым жыве наша літаратура, чым жывуць калегі, і проста таксама раіць кнігі, якія мне падабаюцца, каб таксама пашыраць нейкую інфармацыю пра гэтыя кнігі. Таму ў цэлым параіць магу вельмі шмат, бо мне вельмі падабаецца тое, што цяпер пішацца і перакладаецца, і мне здаецца, гэта проста нейкі цуд, што людзі нават у эміграцыі ў вельмі складаных сітуацыях паспяваюць і могуць пісаць, перакладаць і выдаваць гэта. Вось. Я думаю, што проста калі я зараз пачну пералічваць, то гэта будзе доўга. Можа, калі вам пасуе такі варыянт, я магу вам скласці які-небудзь спіс з навінак, калі вас цікавяць менавіта навінкі, там апошніх некалькіх гадоў, я магу проста скласці спіс, якія кнігі мне здаюцца цікавымі, і так пару дзён на гэта папрашу, каб проста так прыгадаць усё спакойна. І які вас перыяд цікавіць? Колькі? Пасля 20-го ці апошні год? Пасля 20-го, цудоўна. Мы потым зробім допіс у соцсетках, выкладзем у Беларусы ЗША. Я думаю, гэта будзе добра. Дзякуй вялікі. Ну што, сябры, у каго яшчэ якія ёсць пытанні? Я там, калі вы бачылі ў чаціку, паскідвала спасылкі, дзе можна замовіць, слухаць, набываць кнігі Ганны Янкуты, там і на сайце кнігаўка з Польшчы, у іх зараз дастаўка ў ЗША ёсць. Ёсць дзіцячыя кнігі у нашай онлайн-кнігарні Літарка, аўдыабукс таксама ёсць творы. І вось вспомнила, што яшчэ перадавалі з кніжнага клуба нашага ЗША. Вялікі шчыры дзякуй за вашы дзіцячыя кніжкі. Мы вось у пятніцу сустракаліся клубам, і там дзяўчына ўспамінала, як яна хадзіла з дзецьмі на сустрэчу з вамі ў парку чэлюскінцаў яшчэ да 20-го года, і што яе дзеці проста абажаюць кота Шпрота, і вось яна вам перадавала, она не змагла, на жаль, прыйсці, але перадавала вялікую падзяку за ваши дзіцячыя кніжкі. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Так, вось трэці кот Шпрот, спадзяюся, ўсё ж вось мусіць выйсці, ўжо бо ілюстрацыі гатовыя, вось толькі чакаем, калі выдавец давядзе справу да канца. Гэта цудоўная навіна. Можа, вы нам напрыканцы зачытаеце свой які-небудзь улюблёны верш ваш? Ага, так, зараз. Тады яшчэ, увогуле, кніга Канстытуцыі, я не лічу сябе паэткай, я лічу сябе ўсё ж такі празаікам, бо я займалася і для дзяцей я пісала прозу, і як даследчыца я займалася прозай, але у нейкі момант у 21-м годзе у мяне з'явілася ідэя кнігі Канстытуцыя. Гэта тады яшчэ, калі вы памятаеце, быў такі час перад рэферэндумамі, было шмат дыскусій пра тое, як мусіць выглядаць беларуская канстытуцыя. І я падумала, што гэта добры спосаб паэзіі, это добры спосаб у тым ліку размаўляць пра канстытуцыю і пра правы, і пра увогуле пра такія вось рэчы, пра якія звычайна такой бюрократычнай мовай размаўляюць. І я взяла беларускую канстытуцыю і два першых раздзелы, бо гэта такія агульначалавечыя раздзелы, там ёсць і пра
абавязкі, пра доўг, пра хто мае пра ўладу, пра сям'ю, вось нейкія такія абсалютна універсальныя пытанні. Астатнія раздзелы беларускай канстытуцыі это суд, пракуратура і гэтак далей, яно абсалютна, мне здалося, ну, ўжо такія прыватнасці. Таму вось я ўзяла гэты 2 раздзелы беларускай канстытуцыі і на кожны з гэтых артыкулаў гэтых раздзелаў напісала верш. І таму я просто так мне спадабалась гэта ідэя, і нават я не лічу сябе паэткай, мне здавалася, што это не моя справа пісаць вершы, але я мусіла напісаць гэтую кнігу, бо занадта я гарэла гэтай ідэяй. І вось я магу прачытаць, звычайна я чытаю з гэтай кнігі ёсць некалькі вершаў, якія я люблю чытаць, і, напэўна, я прачытаю, часцей за ўсё мяне просяць артыкул 17 прачытаць, бо гэта артыкул, які гучыць так: дзяржаўнымі мовамі ў Рэспубліцы Беларусь з'яўляюцца беларуская і руская мовы. І мы шмат сёння гаварылі пра мову, я так вот падсумавальна прачытаю сваю версію, як паэтычная беларуская канстытуцыя магла б выглядаць, вось гэты артыкул 17. Цяжэй за ўсё мне даецца мова. Я камячу гукі ў роце, выдаю невыразныя іх спалучэнні ў першы год жыцця і пасля да смерці, абмежаваныя ўласнай ротавай поласцю, пячорай турмой. Гавару на мове страху, мове крыўды, мове, у якой шмат для чаго не хапае слоў. Заканадаўцы б мусілі прыняць шэраг неадкладных мер з гэтай нагоды. У запаведніку моў маёй дастаўся цесны вальер, але калісьці я выпушчу яе на свабоду. Вось. І я не ведаю, ці гэтая кніга, яна даступная, яе можна набыць на камунікаце. Я не ведаю, ці ён высылае ў ЗША, але я магу даць, ну, калі цікава, я магу даць спасылку таксама на гэтую кнігу, але калі яе, напрыклад, немагчыма ці цяжка набыць, я проста магу выслаць PDF, калі раптам хтосьці хоча. Дякую вялікі. Тады я ўсе спасылкі, якія вось у чаце я кідала, я іх скапію і ўстаўлю ў Facebook івент, які у нас ёсць, а таксама, калі на Ютубе выкладу нашу сустрэчу, таксама пад апісаннем выкладу. Ну і таксама заўсёды з пытаннямі пісаць нам у АБА, у асабістыя, калі не хочаце, каб гэта было публічна, мы адкажам, знойдзем, дапаможам з інфармацыяй. І калі раптам ёсць нейкія пытанні будуць да мяне, то можна заўсёды мяне знайсці на Фейсбуку. Я там кірыліцай, Ганна Янкута, можна дадацца ў сябры. І таксама, калі ёсць нейкія пытанні да мяне ці пра літаратуру, ці пра кнігі, то я заўсёды радая і заўсёды гатовая адказаць. Дякую вялікі. Так, апошні шанец, сябры, штосьці сказаць, дадаць. Вось тут якраз у чаціку напісана: дзеці выраслі за мяжой, але парк чалюскінцаў ведаюць з вашых кніг. Дзякуй. Спадзяюся, у іх будзе магчымасць пабачыць і параўнаць. Так, так. Бо насамрэч мастачка Лілія Давыдоўская, яна прылятала ў Мінск, бо яна таксама жыла і тады, і цяпер жыве за мяжой. Яна прылятала ў Мінск, яна рабіла эскізы, то бок гэта ўсё маляванае з рэальных мясціны намаляваныя. Так. Я таксама хачу вельмі набыць сваім дзецям, таму што мои дзеці нарадзіліся ў Беларусі, а потым мы пераехалі ў ЗША. І мы жылі якраз вось праз дарогу ад парка чалюскінцаў, і ўсё дзяцінства там прайшло. Таму я вось уже сабе план пастаўлю, што набуду катаж прота і буду таксама дзецям чытаць. Яны хоць беларускую не вельмі ведаюць, але зразумеюць. А мне ўвогуле цікава, напэўна, даволі цяжка кнігі дастаўляць в ЗША. То бок яны, напэўна, доўга ідуць і дорага каштуе перасылка, так? З Польшчы доўга ідуць, але ў нас у ЗША ёсць онлайн кнігарня літарка. Там даволі неблагі выбар, і вашыя кнігі таксама ёсць. Вось «Мара і снег» на літарцы. Якой, дарэчы, у Мінску ўжо няма, яна скончылася. У нас на літарцы ёсць. Таму мы вось праз літарку замаўляем ці слухаем на Audiobooks by. Дзякуй за гэты шанец. Калі людзі хочуць, то знойдуць, як пачытаць па-беларуску.
Ну што, сябры, вялікі шчыры дзякуй усім, хто прыйшоў, вялікі шчыры дзякуй спадарыне Ганне. Мне падаецца, гэта было так душэўна, цёпла, цікава, і вас бы слухаць і слухаць. Таму я асабіста ў захапленні, думаю, усе нашы гледачы таксама. Дзякуй вам. Дзякую вам вялікі за запрашэнне. Таксама была вельмі рада з кімсьці пабачыцца, кагосьці не бачу, але цешуся, што вы тут, і дзякуй. Мяне заўсёды вельмі натхняюць сустрэчы з беларусамі, якія незалежна ад таго, як далёка аказаліся ад дому, ўсё адно нас яднае шмат чаго, і я рада, што мы вось маем магчымасць так сустракацца. Дзякую вам вялікі за тое, што вы робіце, і за гэтую сустрэчу.